Прывітанне, даражэнькія. Гданьская зямля дала свету вельмі шмат цікавых людзей. І адным з іх быў Ян Гевеліуш, астраном, матэматык, а таксама півавар. Зараз пра яго раскажам. Йоган Гевельскі, такое імя першапачаткова ён насіў, нарадзіўся ў 1611 годзе ў Данцыгу, сённяшнім Гданьску. Ён стаў адным з найважнейшых астраномаў свайго часу. Гевеліуш стварыў адну з найлепшых у Еўропе абсерваторый проста на даху ўласнага дома, які, дарэчы, знаходзіўся недалёка ад таго месца, дзе зараз знаходзіцца помнік яму ў Гданьску. Ён склаў падрабязныя карты і месяца, даследаваў каметы, назіраў планеты і апісаў новыя сузор'і. Але Гевеліуш быў не толькі навукоўцам. У Данцыгу ён быў заможным гараджанінам, валодаў некалькімі броварамі, быў лаўным членам гарадскога суда, удзельнічаў у гарадскім кіраванні, інвеставаў сродкі ў нерухомасці і гандаль. Ну і дзякуючы сваёй прадпрымальнасці ён фінансаваў менавіта свае ўласныя навуковыя даследаванні. Памёр у 1687 годзе. Прыстаўнік на гэтай зямлі Ян Гевеліуш знайшоў у касцёле святой Катажыны тут, у старым Гданьску. Касцёл святой Катажыны ў Гданьску адзін з найстарэйшых храмаў горада. 47 гадоў Ян Гевеліуш быў главой пратэстанцкай грамады гэтага касцёлу. Ну і свае даследаванні часта праводзіў з вежы гэтага касцёла. Тут ён і пахаваны. Ян Гевеліуш прыклад чалавека, які здолеў аб'яднаць навуку, бізнес і грамадскую дзейнасць, пакінуўшы след у гісторыі сусветнай астраноміі. Ну што, спадабалася? Не забудзьце паставіць падабайку і падпісацца на мой канал.